Нагадаем, маленькая лосяня прыковыляла з лесу да дачніка Васіля Панасюка. У жывёліны была паламаная нага. Мужчына некалькі разоў званіў у прыродаахоўныя службы, аднак спецыялісты да яго чамусьці так і не даехалі. Пасля званка на гарачую лінію навін да справы падключыліся карэспандэнты, якія абзванілі шэраг інстанцый. У нацыянальным парку Белавежская пушча на прапанову забраць ласяня адказалі згодай. Аднак час афармлення, як аказалася, справа не хуткая. Званок у абласны камітэт прыродных рэсурсаў і тэрмін скараціўся да некалькіх гадзін. Дакументальна лёс жывёлы быў вырашаны. З Белавежскай пушчы за ласянём прыбыла ветфельчар. Праз пару дзён мы заглянулі ў нацыянальны парк, каб пацікавіцца лёсам параненай жывёліны. Жульету, а менавіта такое імя супрацоўнікі парка далі ласяня, мы засталі ў гаспадарчым памяшканні вальераў. За ёй даглядае фельчар Лизавета Наскевич. Па яе словах, уся неабходная ветэрынарная дапамога жывёле аказваецца. Мы сначала обработали рану с всякими антисептиками, а потом мы наложили шину. Цяпер, гавораць супрацоўнікі парка, галоўнае падняць імунітэт ласяня. Яно яшчэ вельмі слабое. Таму кармленне строга па гадзінах, у рацыёне дзіцячае харчаванне, казінае малако, вітаміны. Мы делаем все возможное, чтобы поднять его на ноги, чтобы он был в вольере, чтобы ему радовались люди, которые посещают наш национальный парк. Тое, што ласяня застанецца ў вальерах нацыянальнага парка, гэта ўжо дакладна. Спадзяемся, што мы яшчэ неаднаразова убачымся з нашай лясной тэлегераіняй. Людмила Салзан, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».